Закутага мяне ў скляпенне прывялі, на сценах кроў была, і допыт пачалі. Ты хто, скажы? Я, беларус, жыхар тае зямлі, што ад вякоў не бачыць сонца. Сын селяніна-бедняка, скрывіла вусны кату злосць. Ах так! Падходзіць ён, і брудная рука зноў палажыла знак на мой гарачы твар. Скруцілі, кінулі мяне на дошкі нар, і каты ўпіліся, як п'яўкі ў маё цела. Праклятыя, яны хацелі, каб я адрокся ад радзімы, сваёй маці, каб здрадзіў ёй. З грудзей маіх пачуўся стогн пракляццяў. Я адчуваў і бачыў на сцяне, як папярэднікі мае, таварышы, раней мяне, крывёй накрэслілі свае імёны, праклёны катам. Чаго глядзіш? Табе не ўбачыць заўтрашняга дня. Прызнайся, камуніст? А за акном дажджом шумела глуха восень. Прыпомнілася не такая ж ноч, старая хата, мы пакляліся да смерці быць нязломнымі праз катам, прыпомніў я на допыце сёлкай.